мастацтве нельга быць не асобай. Мае малюнкі лепшыя. Я патрыёт сваёй нацыі, свайго краю і свайго гораду. Вершы – это лекі. Гадзінаў на 5, напэўна, магу на памяць чытаць. Мова – это музычны інструмент. Калі мне было 5 гадоў, не было яшчэ 5 гадоў, моя сестрыца, любимая, царство небесное, она вельмі хораша вучылася, яна была на 6 гадоў старэйшая, і ў школе ёй загадалі намаляваць на сценгазету. Тады это папулярная форма была. І вось яна з нашай жа страечнай сестрыцай малявалі это піонерскае шчасце, а я падглядваў і бачу, там нейкі Крэмль, там нейкія галубы летаюць, ну, звычайна, нейкі агонь, там зоркі, красота. І я найшоў недзе аркуш паперы і, падглядваючы за імі, пачаў таксама маляваць тое самае. Ну і ў маім узросце, там 5 гадоў яшчэ не было, мне здалося, што я значна лепей зрабіў. Мяне перамкнула, і ад гэтага часу я пачаў маляваць татальна, просто усюды, на ўсім, што пападалася. Я пачаў слаць у газеты свае малюнкі. І кожны тыдзень, дзесьці ў чацвер, я пачынаў ужо дрыжаць. Я чакаў газету. Чаму ў чацвер? Таму што «Піянерская праўда» прыходзіла ў пятніцу. І вось я чакаў, я з раніцы ўжо нічога не мог рабіць і чакаў, калі прынясуць мне тую «Піянерскую праўду». І вот яе прыносілі, і я так з дрыжачымі рукамі разгортваў, і няма мяне там. І злосць і абурэнне, як кажуць, апаноўвалі юную мастацкую душу. Я так цярпеў, цярпеў, няма і няма. А я то бачу, што мае малюнкі лепшыя, так я лічыў. Можа, яны і былі лепшыя, толькі тэматыка была не тая, таму што я што маляваў? Тое, што і зараз. Хлявы, платы, каровы, бульбіны, там бульбу капаюць. Ну, а трэба было космас, краны пад'ёмныя, піянераў. Ну і ўрэшце я сеў і накатаў туды ліст у Маскву. І скажыце, дзе мне вучыцца на художніка. І пасля знайшоў адрес рэспубліканскай школы па музыцы і выяўленчым мастацтве на вуліцы Макаёнка, дзе я і адвучыўся. Мы прыехалі туды, і даўно ўжо закончыліся ўсе экзамены, пасярэдзіне лета. І сядзіць адзін вахцёр, который сказаў, што милые люди, вы спазніліся, і все, і няма тут каго увогуле. І мы выйшлі на ганак, сели, дасталі нейкую ежу, там сальца, хлеб нейкія там, і пачалі проста есці. І раптам выходзіць на ганак малады чалавек у акулярах такіх вялікіх. Зараз это вельмі знаны мастак Ягор Батальёнаў. Ён спытаўся, а ці ёсць у вас што паказаць? Ну і пакінулі яму, і паехалі. Паехалі і паехалі, і ўжо я не думаў пра эту школку. І раптам прыходзіць у сярэдзіне жніўня такая позва, што вы прынятыя. У восьмым класе у мяне ўжо пашла паралельная, так сказать, я пачаў пісаць вершы. Гадзінаў на 5, напэўна, магу на памяць чытаць. Я вельмі шмат памятаю ўсяго всякага. І я ў девятым класе, раптам мяне выключаюць с этой установы за профнепригодность, як тады мне сказалі. Я абурыўся страшна, что як мяне можна выгнаць за профнепригодность, это нонсенс. Что я зрабіў? Я пайшоў і з перапуду паступіў у Мінскае мастацкае вучылішча імя Глебава, атрымаўшы 30 балаў з 30. Пасля ў гэтай школе, якая пасля ператварылася ў каледж мастацтваў, ён доўгія і доўгія гады выкладаў. Ён вучыў дзяцей перспектыве. Ён вучыў дзяцей правільна падбіраць фарбы. Але не толькі гэта. Вельмі часта ягоныя урокі ператвараліся у гаворку пра жыццё, у гаворку пра мастацтва наогул. І таму на гэтых уроках яго вучні чулі, як Рыгор Семёнавіч чытае паэму Янкі Купалы «Магіла льва». Рыгор вельмі любіў Уладзіміра Мулявіна. Якраз от у тыя часы мой сын Васіль быў вучнем Рыгора Сітніцы. Захоплена гаварылі пра Мулявіна як вакаліста, як кампазітара, але галоўна пра тое, як ён, прыйшоўшы на Беларусь з глыбіні Расіі, стварыў новую беларускую музычную прастору. І вось прайшлі гады. І Васіль Дранько Майсюк, вучань Рыгора Сітніцы, напісаў п'есу «Пясняр», прысвечаную Уладзіміру Мулявіну, яго жыццю і творчасці. Эта пьеса была поставлена Валентиной Ереньковой у русскім нашым мінскім тэатры імя Горка. І па сённяшні дзень яна на сцэне, пьеса «Песняр» у афішы. Григорий Семенович всегда прививал нам такую любовь к родному языку. Вот. Я могу, конечно, на белорусской мове вам сказать сколько слов. Але ж сапраўды вот Григорий Семенович, он такі сапраўдны беларус, і он вельмі любіць нашу краіну. Вось. І яшчэ, ну, вельмі добра спявае. Все ведаюць, што песня «Ой вы волы» з'явілася ў рэпертуары палаца дзякуючы Рыгору Сітніцы. Я гэтага не ведаў, што ён так выдатна спявае менавіта гэтую песню. Мы яе спяваем, конечно, мадэрнова. Это ўсё ж таки перапрацаваны момант. А ён яе спявае аўтэнтычна і робіць гэта бездакорна. Пасля вучыўся у інстытуце мастацкім, маляваў на першыя курсы тры, відаць, болей пісаў, бо хадзіў па розных літаб'яднаннях, па газетах, пачаў друкавацца. С Григорием Семеновичем знаком еще со студенческих лет, когда он был студентом, а я уже был педагогом. Да, и было, он занимался на кафедре графики, он и есть целеустремленный человек, такой апантанный, как по-белорусски говорят, знающий свои корни. У мяне ўрэшце рэшт перамагло выяўленчае мастацтва не таму, што оно перамагло, таму што пачаўся відавочны крызіс у маіх літаратурных занятках, а менавіта крызіс моўны. Калі я вучыўся і графаманіў, то это было па-руску. Я перастаў пісаць. Я паспрабаваў было пісаць па-беларуску і нешта напісаў, мне это так не спадабалася, бо што ж это такое? Мова — это музычны інструмент. І вось мне спатрэбілася гадоў 15-20, каб навучыцца іграць на тым інструменце, які быў мой родны. І я толькі к 40 гадам вярнуўся да літаратурных заняткаў, але за гэты час я зрабіў сябе мастаком. В студии ну, я не стал себе задачу угадать, как он пишет, что, чего. То есть творчество я вообще не знал его. Вот. И когда я пришел, у меня совершенно был полнейший шок, потому что по моему, вот как я себе представляю, по моему ну, вот его состояние душевное, его вот знание, его имидж, его совсем не совпало с тем, что я увидел в картинной галерее. Настолько не совпало, что, честно, наверное, даже он на меня обиделся, потому что у меня мова отнялась. Я не знал, что говорит. Кроме так, ох, ах, оценить я не мог, потому что ну, мне надо было, наверное, время, чтобы у меня в голове это улеглось. Вот Рыгор и вот его творчество. Я предполагал все-таки другое. Наверное, что-нибудь такое или яркое, или контрастное, или, например, что-то такое, связанное с размышлениями. Ну, не вот такая вот манера, которой он пришел. Вот поэзия, которой он очень увлечен, вот это феерично похоже на то, что вот я знаю его. Вот это то, вот полнейшее совпадение. Ягоным графічным кампазіцыям уласціва тая паэтычная дакладнасць, якая вельмі і вельмі падабалася народнаму пісьменніку Беларусі Янкі. Янку Брылю. Ну, конечно, я бачыў гэтыя працы самых знакамітых мастакоў света, а потым, ну, калі не надумаў, што ну, зразумела, ну, Еўропа, традыцыі, школы, філасофія, ўсё ў свеце. А тут я убачыў працы Сітніцы. Вау! Гэта была эйфарыя. Я усміхаўся, паглядзіце, гэта ж так жа ж бездакорна, як тады. І гэта ж ўсё па-новаму, гэта ж інавацыйна, як заўтра. І дзе-нідзе выхваляўся: «А вы ведаеце такога беларускага графіка, як Рыгор Сітніца?» Праз пераклады я ўрэшце рэшт выйшаў на нейкае сваё вершаскладанне. Я нават памятаю той першы верш: «І раптам успомню, што гэта калісьці было, такі ж надвячорак, і сціплае з неба святло струменіла ціха на дрэвы, на вулкі, на дахі. Было ўжо калісьці, адно не згадаю калі, такія ж аблокі над намі бясконца плылі, а іхнія цені не засцілі нашага шляху, і Бог валадарыў на нашай цнатлівай зямлі, а мы не згадалі яшчэ ні самоты, ні страху, ды згадвалі толькі, што з намі ўжо гэтак было, удзячныя Богу за ласку яго і цяпло». Калі пачынаецца верш, вельмі, вельмі класна, калі ты ідзеш, рытміка хады, напэўна, уплывае на гэта. А тады, конечно, я адзін, і нікога, ніякай ні музыкі. Так музыка ж паралельны верш. Тут павінна быць абсалютная засяроджанасць на тым, што ты робіш. І маляваць то я магу пад музыку, а пісаць толькі у поўнай цішыні, потому что это некая магія, это нешта адбываецца такое. Калі я доўга не пішу і не атрымліваецца, я просто не чую это. Трэба пачуць мелодыю, як кампазітару трэба яе пачуць. Ты себе не прымусіш сесці, а рифмовать прымусіш без праблем. Нагнаць кіламетрамі магу что-нибудь, але знайсці вот нешта, з чаго вырасце гэты верш, это трэба адчуць, вот ухапіцца. Ноч, патрывожаны сон, знік невядома куды, з крану у мыйніцу звон, кроплі бессоннай вады лічаць аскепкі гадзін. Дзынь, дзынь, дзынь. Кропля секундамі час капае у забыццё. Гэтак, напэўна, праз нас наша ўцякае жыццё, кропля рубінамі ў тлен, як з перарэзаных вен, не паўтарыцца ўжо кап, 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 кап. Работа пасля ідзе вельмі і вельмі дасканалая, таму што наўрад ці можа атрымацца верш вот так вот з лёту, можа, у геніяў, я не геній, но пасля, конечно, я удасканальваю, а мне павінна быць абсалютным. Вот гэты верш, ён тройчы дапісваўся. І я дасканаліў гук, дасканаліў так, каб ён чытаўся на ўзроўні аднаго дыхання. А знакомство, хотите, я расскажу? Довольно необычная была ситуация. Подходит ко мне какой-то такой, ну, типаж такой же, как у меня, тоже такой волосатый, там, пятый, десятый, такой свободный в одежде, такой какой-то человек, и так, да, и говорит, представляется: «Я Рыгор Ситница, хочу с вами познакомиться». Ну, порадовал, конечно, потому что яркий мужичок такой, яркий. А вторая встреча вот здесь рядом находится, музей современного искусства, в ожидании там этого, когда пробьет колокол, и сейчас начнется открытие выставки. Да, и вдруг выходит этот вот, который приходил познакомиться. И вы представляете себе, я услышал импровизационное такое законченное эссе. Вот такое ощущение, что он долго-долго писал, потом отдавал какому-нибудь корректору, потом поговорил с каким-нибудь профессором по философии, и так как-то они все так ловко. Да, вот, да. И он вышел и прочел. Вот я точно вижу, что это манеры импровизационные. Вот после этого знакомства они с женой посетили все до одного концерты, которые мы играем в филармонии. Вы понимаете, все до одного. Мой сябра, вельмі хороший музыкант Володя Байдаў, кіраўнік ансамбля салістаў «Класік Авангард». Это классный абсолютно калектыў філарманічны, і мы раз-пораз з імі нешта робім. Потом я уже ганю со сцены, что хочу, то и ганю, но нейкім чынам усім это падабаецца. Было бы необычный случай. Вот играли яркий концерт какой-то, ну, вот такой яркий, яркий. А он чаще всего садится, наверное, как художник, его надо видеть, процесс исполнительский. Он садится на первый ряд и, представляете, вот уже в окончании концерта, последнее произведение, вдруг он что-то, я, ну, обратил, ну, к публике повернулся и вижу, что-то он мне там жестикулирует. Ну, видно, прям я что-то он, ну, что-то он мне там такое. Ну, вид у него очень такой приятный, даже, кажется, улыбается. Я не знаю, что он там жестикулировал, не могу расшифровать, но я ему кивнул головой. И да что вы думаете, он встает, выходит на мое дирижерское место. И как рассказал такое, это даже получилось не стихотворение, какая-то как типа небольшую поэму про скрипку. Представляете, нет? Вот. И знаете, что получилось? Я этому рад. Получилось, что о нашем концерте все забыли. Он настолько здорово читает, он настолько эмоционально читает, настолько импульсивно, экспрессивно, и настолько хорошо владеет белорусской мовой, которая очень красивая в поэзии, что он просто затмил, он, ну, можно сказать, таким бытовым словом, он размазал наш концерт, о концерте никто не помнит, помнит только о нем. На вялікі жаль, я значна меней зараз магу маляваць. Вот адзінае, што я шкадую, таму што это патрабуе часу, таму мяне шмат і вельмі моцна ратуе літаратурны занятак. Это тое, што мяне пераконвае, што я яшчэ не здэградаваў, што я яшчэ в творчай патэнцыі, і што яна не паменшыла, она нарастае. І вот это мяне ратуе, да. Хаця і малюю таксама. Я вот, скажем, зараз займаюся, мы тут з калегамі зрабілі вандроўку в Індыю, і это было профінансавана індыйскім бокам, таму мы павінны будзем адпрацаваць, мы павінны зрабіць выставу «Індыя вачыма беларускіх мастакоў». Стварыў выдатныя карціны. І гэтыя карціны знаходзяцца не толькі ў нашых беларускіх музеях, яны захоўваюцца ў музеях і прыватных зборах і Германіі, і Грэцыі, і Польшчы. Я баюся, даўнавата ўжо баюся выйти в тыраж, таму што звычайна я ўжо наперад ведаю, што мне выйдзе, і это кепска. Хочацца асвяжыць каханне. Сёння мне хочацца, не губляючы знака і сімвала, намаляваць успамін пра хату, сон пра хату, сумны сон пра хату. Разумееце? Ностальгічныя рэчы хачу рабіць. Слязу хачу туды. Рыгор Сітніца аптыміст і вялікі аптыміст. І ён кажа: «Беларуская ніколі не загіне. Будзе жыць беларуская культура, як і жыла беларуская мова. А таму што ў нас вельмі глыбокая карнявая сістэма». Не выпадкова аднойчы, калі я дарыў яму сваю чарговую кнігу, я зрабіў такі дарчы надпіс: «Не знікне роднае ніколі, сказаў мне Сітніца Рыгор, і ў родным, і ў няродным полі ён роднае падняў дазор». Вот зараз я пішу роман, гісторыя маёй сям'і. Я не мог знайсці форму цікавую, таму што шмат у чым матэрыялы завязаныя на вайне, і пасля Быкава ці Адамовіча зноў беларускаму пісьменніку пісаць пра вайну, ну, можна сказаць, банальна. І я гадоў 5 не мог прыступіцца да гэтага тэкста, пакуль не знайшоў адну вельмі цікавую форму, дзе ідзе мой тэкст, пасля ідзе тэкст вельмі едкага крытыка, які пачынае тэкст мой топтать и нішчыць. А потом заканчивается эта филиппика. Вот посмотрите, до чего он дописался. И снова ідзе мой текст. Вот давайте, господа, послушаем, к чему он нас приведет. И снова я пишу историю своей семьи, а пасля вступае другі крытык. «Минуточку, минуточку, спадар писатель. Да чего вы, да что вы себе позволяете?» Калі ёсць нейкая паўгадзіны, я магу вярнуцца. Но это зноў-такі, вы зразумееце, трэба ж паглыбіцца в атмасферу этого всего. Это ж не то, что тут подпісаў нейкія фінансавыя дакументы і кінуўся пісаць роман. Это Але да, бываюць нейкія, нават у машыне бывае, калі я доўга еду куды-небудзь, а бывае так, што мне ж гаспадарка і у абласных гарадах, і я, бывае, выезжаю, то ну што ж мне дрэмаць дарогай? Пишу, да, толькі вручную. Я не умею писать на компьютере. Это не живое письмо. Умеет очень контактировать с людьми. Поскольку сейчас занимает пост председателя Союза, это неоценимое качество, потому что вы поймите, что творческие люди очень часто стараются отгородиться друг от друга и, так сказать, локтями толкаются с тем, чтобы сохранить свое. И вот быть разумным человеком, который может воспринять не только то, как он понимает, а и мир другого человека, мир другого художника, воспринять, не просто воспринять, а и оценить, и отдать ему оценку, это большое качество для руководителя, я считаю. Калі калектыў давяряе, я ахвярую шмат чым дзеля сяброў, дзеля калектыва. І раз так апынулася, і я бачу, што менавіта я быў патрэбен, потому что даволі крызісная сітуацыя была, яе трэба было вырашаць, я яе вырашыў. Саюз у нейкі момант стаяў на мяжы развала, раскола. Ён любіць людзей, ён любіць быць на людзях. Я яму зайздрошчу такому, таму што я трошкі сам у сабе, я скіраваны у сваю душу, а ён якасці свае душэўныя не хавае. Тая работа, якую я вымушаны рабіць як старшыня Саюза, там же яшчэ і журі, і камісіі всякие при Министерстве культуры. Нарміраваны графік з 9 там, до 5, да? Ну, а мы працуем яшчэ і до 8, таму што у нас шмат імпрэзаў у амбасадах, адкрыццё выстаў, галерей, мастацкіх всяких там сімпозіумаў, да? І таму што калі мы так падлічылі, што мы працуем звыш нормы ў два разы. Должность, как бы вот он сомневался, нужна или не нужна, она получилась от того, что он много лет преподавал и учился когда-то в школе Ахремчика. Он следил и так заботливо следил за судьбами своих воспитанников. То есть он ну, не просто человек, который вот творит и все тут вот, а он человек, который живущий в этом мире искусства, он определяющий его. И это большое дело. І ты мусіш думаць не пра вершы, а пра тое, што дах пацёк. Вот у мяне тры разы цёк, вы бачыце, тут патопы былі. Недзе трубы прорвала, недзе, кажуць, і ну, там грошы трэба на ўсё это, а дзе іх узяць? І вот ты сейчас в этих клопатах. Творчество вечарамі, у суботу, в неделю творчество. Да. І калі ты пасля гэтых клопатаў застаешься адзін, это пілюлі, якія ты глытаеш, вершы, это лекі. Я патрыёт сваёй нацыі, свайго краю і свайго гораду. Адзіны будынак, самы стары, это Петрапаўлаўскі сабор на Нямізе, якому 400 гадоў. А што до таго, дзе 600 гадоў? Таму я доўга, доўга пераконваў гарадскія ўлады, і мы спачатку паставілі каля ратушы скульптуру войта з граматай магдэбургскага права. Вось ужо пазнака гістарычная. Пасля мы паставілі помнік Дуніну Марцінкевічу і Манюшку. А галоўнае, што там напісана, а тэкст мой, заснавальнікам беларускай нацыянальнай оперы. Зараз я так паднёс вельмі акуратна кіраўніцтву горада ініцыятыву з помнікам нашаму першаму летапіснаму князю Глебу Менскаму. Я мару і моцна мару, што калісьці у Наваградку паўстане помнік нашаму, хай сабе і адзінаму, але каралю Міндоўгу. Ёсць такая устойлівая думка аб тым, што калі табе падабаецца мастак, не знаёмся з ім. З Сітніцам усё было наадварот. Ён разламаў гэты стэрэатып мой. Я ўбачыў мастака чалавека. які такі ж глыбокі і такі высокі, як яго мастацтва. У мастацтве нельга быць не асобай. Вот таму і складана з мастакамі працаваць. І там трэба кожнага разумець, і калі ты ўзяўся, то трэба дапамагаць кожнаму.